Век хуткасцяў, так называюць наш час. Жыццё без аўто сёння складана ўявіць, але ці заўсёды задавальняе нас грамадскі транспарт. Можна і памарыць. Вы падыходзіце да прыпынку, націскаеце на кнопку і ў лічаныя секунды падаецца машына. Вы задаеце маршрут і без прыпынкаў едзеце ў прызначаны пункт. Фантастыка. А навукоўцы Брэсцкага тэхнічнага універсітэта падобны від гарадскога транспарту ўжо распрацоўваюць. Гэта цалкам аўтаматычная система на базе беспилотных электрокаров. Две своих собственных разработки проводим, которых в принципе в мире нету. Потому что они идут по пути сразу создать транспорт, который в сложной динамической среде будет ездить по улицам. Но это довольно сложно сделать. Мы пошли по пути упрощения динамической среды. Мы стали делать транспорт такой, что структура подготовленная, положим, этого транспорта. То есть ему выделенная полоса, где никаких помех нету. Інфобус – так назваў аўтамабіль будучыні кіраўнік лабараторыі, кандыдат тэхнічных навук, дацэнт Васіль Шуць. На яго рахунку 25 аўтарскіх пасведчанняў СССР аб вынаходніцтве, што ўяўляе сабой новы праект. Гэта беспілотны аўтаномны электракар шырынёй у 1 метр, які перасоўваецца па рэйцы або манарэйцы па вузкім шляху. Умяшчальнасць 50 чалавек. І самае галоўнае, гэтая распрацоўка можа стаць рэальнасцю, упэўнены навукоўцы. Мы уже подошли к тому, что с Белкоммунмашем я переговоры проводил, несколько раз у них был. Они согласны выпускать такой инфобус. Ихнее конструкторское бюро довольно мощное, оно готово проектирование выполнить. Единственное, финансирование надо. Ёсць і яшчэ адзін праект альтэрнатыўнага транспарту з выкарыстаннем электракараў. Метрапалітэн шчыліннага тыпу, кратовыя норы. Гэта жалезабетонныя канструкцыі з шырынёй у 1,5 метра, па якіх з хуткасцю 200 км ў гадзіну ездзяць інфобусы. Будаўніцтва такога метро куды эканамічней за звычайнае. 1 километр метро построения в Минске стоит 40-60 миллионов долларов. Данное построение метро, оно, значит, на 2 порядка ниже, то есть в 100 раз дешевле. Потом сроки строительства сокращаются на порядок, в 10 раз. За счет чего? За счет того, что не роются такие огромные котлованы, и потом, значит, бетонные работы все делаются, как бы в полевых условиях. А здесь система, значит, роется узкая щель, 1,5 метра все шириной, и в нее вставляются уже готовые конструкции железобетонные, изготовленные на предприятии, на заводе. У Беларусі сёння надаецца вялікая ўвага стварэнню рабатызаваных інтэлектуальных сістэм, а таму ёсць надзея ўжо хутка ўбачыць на нашых вуліцах інфобусы.